Вітаю вас! У ефірі «Пара». На Беларусь неўхільна насоўваецца сітуацыя, якая зменіць усё, у прыватнасці Лукашенка здрадзіць Пуціну. Ну, прынамсі так гэтую сітуацыю будуць успрымаць у Крэмлі, павернецца да Расіі спінай пад уздзеяннем геапалітычных фактараў. Адбудуцца рэчы, вялікі пералом, які зменяць усю планету Зямля. А Беларусь лішыць у эпіцэнтры, асабліва гэты пералом зменіць Беларусі. Я разумею, што дзеякія гледачы так успрымаюць сцэнары, якія гучаць у праекце «Пара», што гэта канспіралогія, футуралогія, так не будзе, а можа быць усё, што заўгодна. Паверце мне, гэтыя сцэнары спраўдзяцца, ці прынамсі нейкія з іх, і гэта абгрунтавана з пункту гледжання палітычнай навукі, з пункту гледжання гісторыі. Гэта будзе. І ўжо сёння зразумела, якія сцэнары магчымыя ў Беларусі, і нават калі прыкладна адбудзецца гэты вялікі пералом, у гэтым відэа прагучаць даты. А пачаць я хачу, здавалася б, з нязначнага сігнала, які паступіў з Беларусі, які нясе для Расіі, папросту экзістэнцыйную пагрозу. Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук РБ, лукашэнкаўская структура, дзяржаўная структура, яшчэ 8 ліпеня апублікавала даследаванне датычнае вялікай айчыннай вайны, як там беларусы паважаюць і все такое. І раптам у гэтым даследаванні, ў самым першым пытанні, нелагічна, а наўмысна размесцілі адказы на пытанне, з якога перыяду пачынаецца гісторыя беларускай дзяржаўнасці. Калі па-простаму, адкуль мы ўзяліся, адкуль нашыя карані, увогуле, з якога стагоддзя, адкуль пайшлі беларусы. Што тут чакалі пабачыць расейцы? Это ж найважнейшае для іх пытанне. Гэта прычына, чаму яны пайшлі вайной на Украіну. Каб аднавіць імперыю, без Украіны немагчыма аднаўленне расійскай імперыі. А яны думалі, што беларусы ўжо даўно ў кішэні. Яны ж трацілі дзесяткамі гадоў. Десяткі мільярдаў даляраў на прапаганду. Цягам апошніх 5 гадоў лукашэнкаўскія медыі проста дуюць у адную дудку разам з крэмлёвскімі. Якія адказы яны чакалі тут пабачыць, што мы пайшлі з нейкай міфічнай Русі, якой не было, это все выдумана, маскоўскай Русі, ад аднаго дрэва і гэтак далей. Хоць насамрэч Масква, калі вось была Кіеўская Русь, это ж яны ж былі пад ярмом татара-мангольскім, была Залатая Арда, адкуль у прынцыпе пайшла Расійская Федэрацыя. Но яны хацелі такіх адказаў, это зразумела. А якія адказы апынуліся на справе? Вельмі небяспечныя для Расіі. Значыцца, частка людзей проста ні бэ, ні мэ, ні кукарэку, машыну мне, зарплату мне, дачку мне пажраць, і вот это ўсё, і не чапайце мяне ніякой гісторыі. Такіх людзей 16,5% не шмат з улікам нашай сітуацыі. У любым грамадстве ёсць такія людзі. 3% людзей адказалі нешта абсалютна неўцямнае, кшталту там з Марса мы пайшлі, напэўна, ці з Плутонія, 3%. 5,9%, што мы пайшлі з Рэчы Паспалітай з перыяда 1569 года, што глупства поўнае. Ужо даўно не было князя Вітаўта, даўным-даўным-даўно Ўсяслава Чарадзея, ўжо памёр Францішак Скарына даўным-даўно. А што гэта ж частка нашай гісторыі, прычым тут Рэч Паспалітая. Значыцца, 25,9% увогуле не арыентуюцца ў тэме, 1 з 4 апытаных беларусаў поўны 0, в тэме не разумеюць. Это невысокая лічба з улікам нашай сітуацыі. Лукашэнкаўскі наратыў, так, это вось другая катэгорыя адказаў. Тое, што мы ўзяліся гадамі ж, Лукашенко ўжо гэты наратыў змяніў, нам же ж расказвалі, што Беларусь пайшла з БССР. 1 студзеня 1919 года з'явілася Беларусь. Альбо, што Беларусь пайшла з 91 года, Рэспубліка Беларусь, суверэнная, Лукашенко першы прэзідэнт. Як вы думаеце, колькі людзей адказалі на это пытанне, што яны лічаць, што з гэтага перыяда пачынаецца гісторыя беларускай дзяржаўнасці. Што мы з БССР 12,9%, кожны 8 чалавек, што з РБ пачынаецца гісторыя беларускай дзяржаўнасці 12,3%, таксама кожны 8. То бок носьбітаў наратыву лукашэнкаўскага 25,2%.
кожны чацвёрты чалавек. То бок кожны чацвёрты, якія ўвогуле ў тэме не цямяць, і кожны чацвёрты вось гэты лукашэнкаўскі наратыў, які не з'яўляецца катастрафічным, на мою думку. Пра расійскі наратыў, пра то, што мы там ад аднаго дрэва там з Расіяй пайшлі, увогуле такого нават пытання не ставілі, таму што это поўная інсінуацыя. А тое, што мы пайшлі, вось наша дзяржаўнасць з расійскай імперыі пайшла, 3,1%. Один чалавек з 32. Тыя трацілі дзесяткі мільярдаў даляраў, і от маюць вынік 1 з 32. А ў лідарах беларусацэнтрычны наратыў, які, здавалася б, выкаранялі ў апошнія гады. На першым месцы адказ, што старажытная наша дзяржава – гэта Вялікае княства Літоўскае. 22,4%, амаль кожны пяты. Вялікае княства Літоўскае – гэта была свайго роду федэрацыя, дзе ядром былі беларускія тэрыторыі, таксама значная частка сённяшняй Украіны, вот это і ёсць эта частка, Вялікае княства Літоўскае, руськае, ад слова русіны, Русь, это вот Украіна, і жамойцкая, маецца на ўвазе вот тэрыторыя сённяшняй рэспублікі Літува, так, Балты. Прытым ніхто нікога не заваёўваў. Жылі як браты, як партнёры ў своеасаблівай, можа некарэктна так казаць, но вот на сённяшнюю мову перакладаючы, у своеасаблівай федэрацыі. Галоўны геапалітычны вораг у ВКЛ это хто? Это была Масква. Больш за 10 знішчальных войнаў. Галоўны вораг, непрыяцель, катастрофа. І гэта першае месца ў адказах. Але адказ не зусім карэктны і правільны, таму што, канешне, наша дзяржаўнасць лічыцца з часоў полацкага княства. Тым больш, што нядаўна правялі раскопкі на валах Менскага гарадзішча. Гэта ж перакрыжаванне гандлёвых шляхоў з варага ў грэкі. Это быў, па сутнасці, вось тады, у пачатку 11 стагоддзя, это як сёння Нью-Йорк, это вот такі быў Менск, так? Полацкае княства. Асабліва часы Усяслава Чарадзея ці Усяслава Полацкая. Кантралявалі нават Балтыку. Адзін з лідараў у рэгіёне, магутная наша протадзяржава. Карацей, 16,5% людзей, прыкладна кожны шосты. Ну і яшчэ адзін цалкам такі беларусацэнтрычны адказ, што мы пайшлі ад БНР. Напэўна, людзі мералі ўжо меркамі мадэрных нацый, што вот 25 сакавіка 1918 года спроба стварэння дзяржавы, былі, значыцца, элементы дзяржавы, там, сцяг бел-чырвона-белы, герб пагоня, нават там пашпарты, но не атрымалася стварыць сапраўдную дзяржаву, але без БНР не было б СССР, не было б Рэспублікі Беларусь. 7,4% вот, людзей так адказалі, кожны 13. І вось носьбітаў беларусацэнтрычнага наратыву 46,3% лічыце кожны другі чалавек. От выпадковай, якога там сацыолагі на дварэ сустрэлі. Лукашэнкаўскі наратыў не фатальны, кожны чацвёрты чалавек. І атрымліваецца, што пуцінскі наратыў это 1 з 32, ну і кожны чацвёрты з кашай у галаве. То бок вынікі ашаламляльныя, небяспечныя для Расіі. То бок яны думалі, значыцца, заваюем Украіну, а Беларусь у нас ужо ў кішэні, а тут вось што насамрэч людзі думаюць. Ну чаму такія рэчы ўвогуле выстаўляюцца? У чым прычына? Вы думаеце, это выпадкова? У сітуацыі такіх рэпрэсій, я думаю, гэта не выпадкова. Як і тое, што не правялі ўсебеларускі народны сход, так званы, планаваўся на красавік, ну ўжо ж патлумачылі, таму што куча расійскай агентуры у розных там партыях, грамадскіх арганізацыях, у органах улады небяспечна праводзіць, расейцы могуць учыніць правакацыю Александра Рыгорыча скінуць, так? І што-то пачалі працаваць па пятай калоніі прарасейскай, штосьці ў Беларусі рыхтуецца, не проста так, это сігналы. Лукашенко рыхтуецца да вялікага пералому. І вось той візіт Кітакелага ў Беларусь, мы ж не ведаем, пра што яны гаварылі. І пра што сёння гавораць, таму што гэтыя перамовы працягнуліся не публічна, рыхтуюцца да манеўру, да вялікага пералому. Будзе вельмі непрыемны сюрпрыз, кашмарны для Пуціна. А чаму гэты вялікі пералом у нашым рэгіёне здарыцца? Давайце і пра гэта. Нарэшце, у самых уплывовых заходніх лідараў
вымалёўваецца адэкватная геапалітычная карцінка свету, ось якая адпавядае рэаліям. Дзякуй Богу, што хоць зараз. Павінна была ў 2014 годзе з захопам Крыма, калі не раней. Якая гэта карцінка? Ёсць цывілізаваны свет са сваімі праблемамі, значыцца, дзесьці карупцыя, дзесьці там прапаганда, палітычная там нешчырая гульня, все гэта ёсць, але ў цэлым права працуе, дэмакратыя, чалавек мае свабоду, што самае галоўнае. Кожны можа сябе рэалізаваць, заможна жыць, не ходзіць там пад камерамі, і што балы табе рэйтынгі выстаўляюць. Нармальнае заможнае жыццё. Я кажу пра Злучаныя Штаты Амерыкі, пра Еўразвяз, пра Японію, пра Аўстралію, пра самыя такія прасунутыя краіны, якія сёння пад пагрозай з-за сваіх неправільных дзеянняў і неразумення геапалітычнай карцінкі ў свеце. Значыцца, ёсць краіны перспектыўныя, але ні туды, ні сюды, кшталту Індыі. На словах дэмакратыя, на справе закупляюць расійскую нафту, дапамагаюць у вайне з Украінай па сутнасцю. Ёсць Турцыя, дзе аўтарытарны рэжым, так? Ёсць перспектывы. Ёсць Азербайджан, дзе натуральная дыктатура, але ёсць перспектывы, так? То есть Азербайджан сёння па нашым баку барыкад. А ёсць вось зла, так, якая, дзе ў авангардзе Кітай, напэўна, найвялікшае зло, і Расія, якія ў стратэгічным хаўрусе, да не каланізацыя Расіі яшчэ далёка, таму што маюць ядравую зброю, там пасіянарную моц, вот этих вось куча этих ванек, гатовых ваяваць прама сёння. І іхная мэта не шматпалярны свет, а ўзяць пад абцас увесь свет, насамрэч. І план быў просты. Украіна, потым, значыцца, на адно калена паставіць Еўразвяз, каб Кітай мог там і Расія пазарабляць туды, так, папрадаваць яшчэ нейкія фінансы, выцягнуць для нейкай сваёй эканамічнай стабільнасці. Тайвань, а потым чарга дайшла б і да Злучаных Штатаў Амерыкі. І да Аляскі б дайшла чарга. І ўвогуле вся заходняя цывілізацыя магла б упасці, так? І перамагла б ідэалогія кантролю, дыктатуры перамагло б зло. То зараз, дзякуй Богу, яны ўжо, геапалітычныя лідары, пачало да іх даходзіць, што такая рызыка існуе, калі зараз тэрмінова, я ўжо кажу тэрмінова, не пераламіць сітуацыю. І вось чаму гэтыя заявы Трампа пра то, што все, даём Украіне зброю, што павінна было здарыцца яшчэ ў лютым месяцы, гэтыя заявы. Все, дальнабойныя ракеты даем, а чаго вы не б'ёце па Маскве, а чаго вы не б'еце па Санкт-Петербургу, а ідзіце ў наступ, чаго вы ў наступ не ідзёце? Ну дык паглядзіце на мапу, якая Расія агромістая, якая Украіна. І расейцы, в прынцыпе, маштабна нічога з імі не могуць зрабіць. А вы яшчэ і зброю не даёце, а Расіі дапамагаюць і Кітай, і Паўночная Карэя са зброяй. Ну, канешне, пераламліваць трэба сітуацыю. У тым ліку, раз вы такія хітрыя, рукамі украінцаў на дадзены момант. Таму будзе зброя, ручайком ва Ўкраіну пойдзе. І войскі замежныя з'явяцца ва Ўкраіне. Думаю, не за гарамі гэты момант. Працэсы пайшлі. І, канешне, расейцы і кітайцы, яны спрачувалі, што так будзе, і рыхтаваліся да гэтага моманту. Але Расія ў цяжкай сітуацыі апынулася. Вось яны ўжо гавораць пра рэцэсію. А што азначае, што ўвогуле можа абваліцца эканоміка, не будзе грошай на вайну. Эканамічная дэстабілізацыя можа здарыцца. Дарэчы, і ў Беларусі таксама, таму што пад санкцыямі Беларусь корміць матушка Расія, мы дапамагаем украінцаў забіваць. От такія рэаліі. І Лукашенка, разумеючы гэту сітуацыю, пачаў круціцца, вярцецца, візіт Келага, як выйсці з гэтай сітуацыі. Плюс ён разумее, што Расія хоча скарыстаць Беларусь як вайсковы плацдарм, можа быць, увогуле эту Беларусь знішчыць, таму што ім яна важная толькі з вайсковых мэтаў. А потым і анексаваць у будучым ніякога суверэнітэту, незалежнасці не будзе, калі ўсё будзе ісці па расійскіх планах. Але з-за эканамічных праблемаў, што яны ва Ўкраіне нічога не могуць зрабіць, здавалася, Пуцін, час замарозіць хаця б вайну, дастаткова вы заваявалі, а яны не могуць. Таму што будзе крушэнне эканомікі, замарозіць проста яны зараз лінію судатыкнення не могуць. Украіну трэба браць нерэалістычна. Хаця бы Херсонскую, Запорожскую вобласці,
Таксама мала рэалістычна, тут і зброі не давалі, а яны не маглі прасоўвацца імклівымі тэмпамі, франты прарываць і гэтак далей. І гэта азначае, калі это все замарозіць, Пуцін проста губляе ўладу, і вся эта ФСБшная сістэма там у Расіі руйнуецца. Крытычная сітуацыя, я б сказаў. І ў такой сітуацыі яны будуць прадпрымаць нешта экстраардынарнае. Для такой сітуацыі ім патрэбная Беларусь. І што можа ў нас быць? Што расейцы плануюць? Пішуць у сваіх сцэнарах, лічыце, што я стаяў са свечкай. Дэстабілізаваць Балтыю з Беларусі, дарэчы, не абавязкова сувалкаўскую прастору, Латвію з тэрыторыі Беларусі, з іншых кірункаў дзейнічаць. Для чаго? Для таго, каб потым размяняць гэта на непастаўку зброі ва ўкраіну. Таму што Украіна трымаецца, а трымае зброю, дэстабілізуе Расію лёгка. Другі варыянт, пра які украінскія аналітыкі гавораць усё часцей, што могуць з тэрыторыі Беларусі дэстабілізаваць Польшу. Вось аднамомантна вылятаюць тысячы дронаў, б'юць па энергетычнай інфраструктуры, ляціць балістыка. Мэта, імклівая аперацыя, каб дэстабілізаваць сістэму кіравання краінай, дзяржапарат, каб усё дэстабілізавалася і зброя не магла ісці. Іншыя варыянты, каб зброя не шла, патрэбна взяць пад кантроль вось гэтую мяжу заходняй Украіны і Польшы. Што для гэтага можна зрабіць? Праз тэрыторыю Украіны дзейнічаць мала рэалістычна. Значыцца, ядравы удар па Бескідскім танэлі, праз які ідзе значная частка важнай тэхнікі. З тэрыторыі Беларусі, канешне, каб у адказ прыляцела па тэрыторыі Беларусі. Ядравы удар, от варыянт Юрыя Фельштінскага, нават па Польшы ля мяжы з Украінай, каб стварыць ядравы буфер, каб зноў-такі не шла зброя. У адказ па Беларусі, у Беларусі перспектывы вайны, Беларусь могуць увогуле спапяліць, расейцам начхаць на это, што тут будзе з Беларусю. Для іх мы проста вайсковы плацдарм. Паглядзіце, як яны ставяцца да сваіх уласных людзей. І Лукашенко все это разумее. І Лукашенко рыхтуе манеўры. І все, шаноўныя гледачы, будзе. Будзе здрада Пуціну, разварот ад Пуціна, ворагам Расія стане. Несумненна, нават не сумнявайцеся. Расія, змог ён Пуціна ўгаварыць, што ён добры хаўруснік, хоць відавочна было, што расейцам з іхнымі планамі трэба было Лукашенко прыбіраць хаця б год таму, а лепш 2, 3, 4 гады таму, у 20-м годзе, тым больш, што яны мелі ўжо такія вось напалеонаўскія, так бы мовіць, планы. А яны гэтага не зрабілі. І расейцы заплацяць за гэта цэну. Но пра то, што паміж Пуціним і Лукашенкам будуць вялікія праблемы, я ўжо кажу даўно, гэтага не наступае. Дык калі будзе гэты момант, калі будзе гэты вялікі пералом, а навукоўцы нешта пра гэта гавораць. Час гэта не за гарамі. Ёсць такі топавы амерыканскі аналітык Брус Буэна де Мескіта. Сцэнары, якія ён напісываў, так, яны мелі фантастычную дакладнасць па Паўночнай Карэі, па Лівіі, па Іраку, па Ірану і гэтак далей. Кансультаваў ЦРУ, кансультаваў Пентагон, там у медыях расхвальвалі яго, што там 90% ягоных сцэнараў ўсё спраўджвалася. Вельмі класны аналітык. Праўда, ён ставіцца зараз да Пентагона, да ЦРУ вельмі асцярожна, палічыў, што ягоныя сцэнары там выкарыстоўваюць у палітычных мэтах, усё робяць неправільна, не згодна ягоным парадам. Вельмі дарагі, то бок ягоная там на 3 старонкі аналітыка ад $50,000 каштуе. Дык вось гэты чалавек у 2013 годзе раптам пачаў казаць пра Украіну. Все казалі канспіралогія, футуралогія, все несур'ёзна, не можа быць, што будзе напад на Крым, а потым будзе поўнамаштабная вайна. Все роўна так і здарылася. Дарэчы, Брус Буэна де Мескіта на Беларусь звяртае ўвагу, Лукашенку пралічвае таксама, лічыць. Ён апавядаў пра вялікі манеўр Лукашэнкі. Значыцца, што ён гаворыць, што далей будзе ў рэгіёне адбывацца? Што калі да лета 26 года ва ўкраіне захаваецца у Кіеве украінская ўлада і не змогуць расейцы взяць пад кантроль поўдзень Украіны, ось Адэсу, выхад да Чорнага мора, то все, пачнецца эфект адката гарантаваны,
І вялікія праблемы ў рассіі, дэстабілізацыя, дэцэнтралізацыя ўлады. А Украіна стане адной з самых важных краін на планеце Зямля, увогуле новатарам новай палітычнай філасофіі цывілізаванага ўсяго свету. Вельмі важная дзяржава. І Беларусь важная дзяржава, калі Беларусь захоўваецца. Гутарка такая, што прямо зараз адбываецца самае важнае. А ў 26-м годзе, першая палова, то это ўжо будуць наступствы. Бачыце, колькі там да лета 26-го года? Менш за год. А ўжо будуць наступствы. Далей, быў такі савецкі, я ўжо ў відэа неаднойчы апавядаў пра тэорыю палітычнага цыклізму Александра Ахіезера, савецкі яўрэй. Ён даследаваў все дыктатарскія рэжымы ў Расіі, там ад часоў Васіля III, Івана Жахлівага. І ён заўважыў такую заканамернасць. Рэжым выходзіць на таталітарны пік, і потым перыяд абвалаў, лібералізацыю. Ну і калісьці ж это з кожнай імперыяй заканчваецца, так? Такім абвалам, што эта імперыя рассыпаецца. Александр Ахіезер, ён памёр у 2007 годзе, і датаў канкрэтных, канешне, не называў, датычна 25 ці 26. Але калі ў гэтай тэорыі, згодна этой тэорыі палітычнага цыклізму, прыкладна прасашыць за біяграфіяй Мікалая II, ад моманту, як ён аб'яўляў вайну Нямецчыне на плошчы ў Пецярбургу, да моманту, калі канец яму быў, калі скінулі яго з трона, а потым увогуле расстралялі камуністы, то Пуціну засталося вельмі мала, да студзеня 26-го года. Карацей, усё паказвае на тое, і логіка геапалітычных працэсаў, і паводзіны Трампа, так, пералому у ягонай свядомасці ў першую чаргу, у разуменні геапалітычнай карцінкі, што зараз самае важнае тое і адбываецца. І 25-26 год для нас, для беларусаў, важна, каб Беларусь проста не знішчылі. Таму што тыя апакаліптычныя сцэнары, пра якія я зараз паўтараў ужо ў чарговы раз, на жаль, яны рэалістычныя. Самы небяспечны момант набліжаецца. Ці атрымаецца Лукашэнку здзейсніць манеўр і неяк адасобіцца ад Расіі, каб этих не здарылася апакаліптычных сцэнароў. Я ўжо тут параўноўваў Лукашэнку з Франка, які там да смерці кіраваў Іспаніяй, фашыст. Салазарам фашыст да смерці кіраваў. У іх была нашмат лягчэйшая сітуацыя, не такая, як у нас зараз. Тут прыклад можна прывесці, ведаеце каго? Карла Маннергейма, фіна. Гэта быў такі топавы военачальнік у войсках расійскай імперыі, там любіў імператара Мікалая II, рускі мір у галаве і гэтак далей. Фінам-нацыяналістам ён не быў, хоць ён этнічны фін. І здараецца рэвалюцыя 17-го года, і Фінляндыя робіцца незалежнай дзяржавай. І фіны-нацыяналісты запрашаюць Маннергейма як аўтарытэтнага военачальніка з сур'ёзнымі кампетэнцыямі кіраваць, войска выбудоўваць, все, што хочаш. Ён на это неахвотна вельмі ідзе, расчараваны, відаць, там распадам расійскай імперыі, то ён мемуары піша, то ён лечыцца ў адпачынку, не чапайце мяне. У выніку займаецца дзяржаўнымі справамі, займаецца, сыходзіць, займаецца пабудовай войска і збудаваў. Все вы ведаеце савецка-фінскую, напэўна, вайну, тады ж межы Фінляндыі праходзілі за 20 кіламетраў ад Пецярбурга. Лінія Маннергейма. Змаглі, страціла Фінляндыя, калі саветы напалі, тэрыторыі значныя, тым не менш краіну захавалі, ды не такія былі значныя гэтыя тэрыторыі. І Маннергейм, тады ўжо лічыце все, кіраўнік Фінляндыі, па сутнасці, ідзе на хаўрус з Гітлерам, каб абараніць суверэнітэт. Такі робіць кульбіт з улікам персоны Гітлера, так? І потым цягам Другой сусветнай вайны там і ў аблозе Пецярбурга в этой блакадзе ён паўдзельнічаў. І па сутнасці нават Фінляндыя і не была акупаваная дзяржава, і хаўруснікамі яны былі Гітлера. А ў 44-м годзе Маннергейм робіць кульбіт, дамаўляецца з антыгітлераўскай кааліцыяй. Нямецчына якраз слабая робіцца і выганяюць гітлераўцаў з Фінляндыі. І ўвогуле не нясе за супрацу з Гітлерам ніякай адказнасці. У Фінляндыі
ну, не нацыянальны герой, но аўтарытэтная асоба, помнікі яму стаяць. Вот такая, але і за ўладу не трымаецца. У 46-м годзе все, не шапайце мяне, я все. Сыходжу, пісаць мемуары. Пражыў да пачатку 50-х гадоў. Ну тут ёсць розніца паміж Маннергеймам і Лукашэнкам. Маннергейм хоць быў з рускім мірам у галаве, але дзейнічаў у нацыянальных інтарэсах Фінляндыі. А Лукашенко што это? У нацыянальных нашых інтарэсах ён дзейнічае, нарабіўшы стратэгічных памылак з 90-х гадоў, падвязаўшы нас, здаўшы фактычна Расіі як плацдарм. А ў 20-м годзе, калі ён паслабіўся, а вот это ўвесь генацыд, тэрор супраць беларусаў, это ж, слухайце, ну мільён людзей прыкладна з Беларусі выехала, ну няма людзей у Беларусі, няма каму працаваць, ну гучаць такія сігналы. Абгрунтаваная ў тым ліку сацыялогіяй, ды толькі афіцыйна мінус абласны цэнтр за 5 гадоў. Карацей, такая коэфіцыент нараджальнасці, катастрофа. То бок, все Лукашенко рабіў для таго, каб ударыць па беларускай дзяржаўнасці. А захаваць яе цалкам Расіі, каб не здаць, это толькі ў інтарэсах, каб уладу захаваць. Таму ці заслугоўвае такі чалавек, каб яго тут, калі яму атрымаюцца гэтыя манеўры, каб яго паважалі, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Але я не здзіўлюся, я гэтага чакаю, і так будзе, што, магчыма, ўжо ў хуткім часе з Беларусі будуць сенсацыйныя навіны датычна беларуска-расійскіх стасункаў. Пуцін якраз паслабіўся. Нічыму таксама не здзіўляйцеся і давайце разам за гэтым серыялам сачыць. Хоць небяспечная сітуацыя магчымая, найвялікшая рызыка ў Беларусі з часоў Другой сусветнай вайны. Дай Бог, каб апакаліптычныя сцэнары не спраўдзіліся.